княства літоўская вызначалася высокай прававой культурай пра што найперш сведчыць статуты прынятыя ў 16нацатым стагоддзе 1529 год 1566 1588 менавіта яны рэгулявалі і судовую справу ў дзяржаве найвышэйшымі інстанцыямі тут былі великакняскі гаспадарскі суд і суд паноў рады і сойма іх вялікая судовая ўлада пазней была абмежавана утварэннем найвышэйшага галоўнага трыбунала які складаўся з выбранных суддзяў Звычайна ўлік іх попадалі выбраныя на павятовых сойміках уладары маёнткаў якія былі дасведчанымі ў юрыдычнай справе пасяджэнні трыбунала праводзіліся ў вільні менску і новагародку правінцыі найбольш важным быў замкавы або гродскі суд у адрозненне ад вышэй названых якія разглядалі толькі справы феадалаў шляхты гэты суд быў усеагульным бо ў ім разглядаліся справы і мяшчан і сялян У першай палове 16 стагоддзя на Беларусі ўзніклі земскія суды, асаблівасцю якіх з'яўлялася тое, што яны былі незалежненнымі ад адміністрацыйных улад. і тым самым фарміравалі незалежнасць судовай улады, што было важным этапам у развіцці прававой культуры ў вялікім княстве літоўскім. Такім жа быў і падкаморскі суд, галоўным абавязкам якога з'яўляўся разгляд спрэчных спраў аб межах феадальных земляў ладанню у гарадах з магдебрскім правам а яны складалі большасцю беларусі дзейнічаў войтаўскі суд які разглядаў крымінальныя і грамадзянскія справы Ён складаўся з войта яго намесніка войта-лаўнічага і лаўнікаў это значыць заседацеляў, якія выбіраліся мяшчанамі. Нельга не адзначыць копных судоў традыцыя якіх ішла з глыбокіх яшчэ язычніцкіх часоў. Яго суддзямі былі простыя сяляне, якія называліся копнымі старцамі пераважна разглядаліся сялянскія справы хоць часамі сюды звярталася і шляхта на пасяджэнні гэтага суда прысутнічаў прадстаўнік адміністрацыі возны або віш які сачыў за захаваннем копных звычаяў і мог напэўны час эрмінаваць выкананне прысуду грамадскі лад які складаўся ў вялікім княстве літоўскім цалкам характарызуе яго як тыповую феадальную дзяржаву. Хоць яго грамадства дзялілася на пэўныя класы і сасловўі, аднак яны не былі аднастайнымі па сваім складзе, бо дзяліліся на шэраг груп неаднолькавых па сваім маёмасным і прававым становішча. Так у асяроддзі феадалаў найвышэйшае месца займалі князі і вялікія паны, уладанні якіх былі своеасаблівымі, дзяржавамі ў дзяржаве, бо фактычна ўладарылі над усімі людзьмі, якія жылі на тэрыторыі іх уладанняў і з якіх паўнапраўны уладар мог нават збіраць сваё войск. Другая група федалаў, зямяне шляхта, уступаючы першым намногам меншымі памерамі сваіх уладанняў, уступалі ім і ў прававых адносінах, могучы займаць толькі, другарадныя дзяржаўныя пасады. А сярод дробнай так званай зацянковай шляхты можна было бачыць нямала такіх, якія амаль нічым не адрозніваліся ад сялян, бо самі апрацоўвалі сваю зямлю. Тое ж заўважалася і ў асяродні мяшчанскага саслоўя, якое насяляла гарады. Побач з багатымі купцамі, уладальнікамі буйных майстэрняў і нават уласнікамі маёнткаў, што ўсе разам складалі вярхі гарадскога насельніцтва, большую масу яго запаўнялі дробныя гандляры і простыя рамеснікі. Самымі абядоленымі сярод мяшчан былі так званыя чорныя людзі, да якіх адносіліся наёмныя рабочыя, вучні майстроў, хатняя прыслуга. Параўнаўча большаяе прававое становішча мела мяшчанскае саслоўе якое пражывала ў гарадах што карысталіся магдэбрскім правам сялянства якое складала асноўную частку насельніцтва вяліка княства літоўскага таксама не было аднастайным па сваім маёмасным і прававым становішча як найбольш заможныя выдзяляліся гаспадарскія людзі якія непасрэдна залежалі ад вяліка княжацкай адміністрацыі і неслі якую-небудзь дзяржаўную павіннасць Іх называлі баярамі, путнымі, панцрнымі, слугамі і іншыя. Гэтым можна растлумачыць, чаму некаторыя нашы вёскі мелі назву баяры, бо ў іх пражывала гэта група сялян, альбо вось вёска путнікі, маладзечынскі раён. Відаць, у ёй жылі баяры, якія былі ганцамі. Бяры мелі права валолодаць зямлёй, плошчай у дзве волокі йбольшую масу сялян складалі цяглыя лю, якія выконвалі шматлікія павіннасці як перад сваім непасрэдным феадалм, так і перад дзяржавой. Я маглі валолодаць адной волокай зямлі. Сяляне, якія не адбывалі паншчыну, адносіліся да ліку асадных і павінны былі плаціць пэўную суму грошай і несці некаторыя іншыя павіннасці. Выдзяляліся таксама сяляне даннікі, назва якіх гаворыць сама за сябе. Яны абкладаліся рознымі данінамі, не маючы пры гэтым пэўнай зямельнай уласнасці. Тыя, што непасрэдна служылі ў маёнтках, адносіліся да ліку халопаў ці чэлядзі нявольнай. Праўда, для феадалаў іх у вялікай колькасці невыгадна было трымаць і яны часта, водзіліся у агароднікі якія маючы зямлі у тры моргі 1 і 8 гектара адраблялі паншчыну і неслі іншыя павіннасці самымі беднымі сярод сялянаў былі халупнікі што мелі толькі хату а таксама кутнікі якія не мелі і сваёй хаты і павінны былі туліцца па чужых кутах а особым сасловем вялікім княстве літоўскім трэба лічыць іаенства. Апроч праваслаўнага, якое было адзіным да крэўскай уніі і каталіцкае, якое пачало пашырацца пасля яе, былі таксама іудзейскія імагаметанскія духовнікі. Калі з конца десят, І да пачатку 15 стагоддзя праваслаўная царква в асноўным садзейнічала развіццю культуры беларусій асабліва пісьменства асветы і літаратуры варта толькі прыгадаць імёны ефрасінні полацкай кириллы тураўска то ў далейшым у выніку агрэсіўнай палітыкі каталіцызму яна паступова адыхходзіць ад дзяржаўных інтарэсаў свайго народа арыентуючыся на адзінаверную маскоўскую дзяржаву Каталіцству, як нам вядома з самага пачатку показала сябе як выразнік інтарэсаў Польшчы. Пра гэта асабліва добра сведчыць тое, што каталіцкія епархіі у вялікім княстве літоўскім не з'яўляліся самастойнымі, а падначальваліся польскай каталіцкай адміністрацыі. Каталіцтва ў вялікім княстве літоўскім услед за паварочваннем у сваю веру несла, паланізацыю, асабліва вярхоў грамадства. У 16 стагоддзі у вялікім княстве літоўскім шырокае распаўсюджанне атрымала пратэстанцтва, асабліва адна сплыняў яго кальвінізм. Да яго прымкнулі многія феадалы і мяшчане. Паколькі гэта вера была накіравана супроць каталіцызму, дзяржаўная ўлада ўсё рабіла, каб перашкодзіць яго развіццю ў вялікім княстве літоўскім. І сапраўды ў далейшым кальвінізм асабліва пасля адыходу ад яго буйных феадалаў паступова здаваў свае пазіцыі. Ужо з гэтага каротка агляду добрабачнай асаблівасці унутранага жыцця вяліка княства літоўскага, складанасць яго дзяржаўных структур, Разнастайнасць у класава-саслоўным складзе яго грамадства, значная колькасць рэлігійных канфесій, высокая прававая культура. Усё гэта сведчыць, што наша дзяржава знаходзілася на еўрапейскім шляху свайго развіцця.